Размовы з айцамі на хвалях Радыё Марыя. Хвала Христу, шчыра вас вітаю, паважаныя радыёслухачы Радыё Марыя, таксама відэагледачы нашага YouTube-канала у інтэрнэце. Сёння чарговая перадача з цыклу размовы з айцамі. Мне вельмі прыемна разам з вамі сустрэцца. Для тых, хто першы раз слухае нашу перадачу, прыпомню, хто такія айцы касцёла. Айцы касцёла – гэта тыя, хто з'яўляецца абаронцамі, прадаўжальнікамі, распаўсюднікамі дэпазіту веры, атрыманай ад Хрыста і апосталаў. У нашу перадачу можна патэлефанаваць, можна напісаць у Viber, можна звязацца з намі, задаць пытанне, ці падзяліцца можа нейкім сваім досведам. Заахвочую вас да гэтага. Тэлефоны нашай студыі А1, гэта код 44 513 73 97, да гэтага нумару прывязаны Viber. Тэлефонны нумар МТС, код 33 673 0973. Таксама ёсць магчымасць патэлефанаваць на стацыянарныя тэлефоны, код Мінска 17 399 17 21 ці 364 69 64. Таксама ёсць магчымасць звязацца праз Skype, нікнейм Радыё Марыя Бай. Мы мінулы раз казалі пра Тертуліяна, які, на жаль, не з'яўляецца айцом касцёла, таму што ведаем, што для таго, каб быць айцом касцёла, трэба падысці ажно па 4 крытэрах. Гэта старажытнасць, святасць, прававернасць вучэння і апрабацыя касцёла. Вядома, цяжка, каб усе адразу 4 гэты чалавек выконваў, хоць бы таму, што ў 207 годзе, як ведаем, Тертуліян перайшоў у секту мантаністаў. Больш затое ён сам стварыў сваё ўласнае адгалінаванне тертуліяністаў. Цяжка сказаць тады, што ён быў верным пераказнікам дэпазіту веры, калі адламаўся ад касцёла, адышоў ад касцёла. Але, што цікава, некаторыя вучоныя задаюць пытанне наўпрост, ці гэта Тертуліян адлучыўся ад касцёла? Ці, можа, гэта ў часы Тертуліяна касцёл адышоў ад евангельскага радыкалізму, якога патрабаваў Езус Хрыстус? Ну, але мы не будзем развязваць гэтае пытанне, гэта справа вучоных, навукоўцаў, тэолагаў. А мы працягнем вывучаць яго творы, бо яшчэ не ўсе творы мы разабралі. Шмат твораў ён напісаў, больш за 30, а таксама затрымаемся на асноўных пунктах яго вучэння. Маральна-аскетычныя творы. Першы з гэтых твораў да мучанікаў, ад мартырас. Тертуліян звяртаецца да хрысціянаў, якія знаходзяцца ў Карфагене ў вязніцы, спадзяючыся суцешыць іх і натхніць таксама на мужнасць. Ён лічыць будучых мучанікаў ужо святымі. Каб узмацніць іх, ён прыводзіць прыклады язычнікаў, вядомых сваёй адвагай. І таксама аўтар лічыць, што хрысціяне павінны праявіць хоць бы столькі мужнасці ў адстойванні праўды, колькі язычнікі праяўлялі мужнасці ў адстойванні свайго фальшу. Наступны твор аб відовішчах де спектакуліс. У гэтым творы аўтар перасцерагае хрысціянаў перад удзелам у публічных выступленнях, якія горшаць і дэмаралізуюць людзей. Такімі лічыліся цыркавыя, тэатральныя пастаноўкі, паядынкі гладыятараў. Ён казаў, што яны ўсе нараджаюцца з ідалапаклонства. Хрысціяне павінны шукаць сапраўднае задавальненне ў хрысціянскай літаратуры і мастацтве. А вось канец свету і страшны суд стане самым вялікім і самым апошнім відовішчам. Наступны твор аб жаночай вопратцы «De cultu feminarum» заклікае жанчын пазбягаць празмернага аздаблення, празмернага, сёння мы сказалі, гламуру у вопратцы. Сапраўдным упрыгожваннем жанчыны павінны быць цноты, сумленнасць, святасць і сорам.
Наступны твор Тертуліяна аб малітве «Де ораціоне». Ён змяшчае найстарэйшы каментар да малітвы «Ойча наш». Перш чым памаліцца, трэба памірыцца з братамі, пазбавіцца гневу і усялякага зла. Тертуліян абмяркоўвае пазіцыі цела таксама падчас малітвы, указвае на правільную вопратку і час, у якім трэба памаліцца. Паводле Тертуліяна моліцца не толькі чалавек, але ўвогуле ўсё стварэнне. Цытую з яго твора. «Моляцца усе анёлы і ўсё стварэнне. Моляцца статкі, дзікія жывёлы, згінаючы калені. Усё, што выходзіць са стайні і выпаўзае з нор, не падымае бескарысна сваіх пашчаў да неба, але моліцца, выдаючы уласцівыя ім гукі. Нават птушкі, якія ўстаюць са сну, падымаюцца ў неба і, крыжападобна распраўляючы крылы замест рук, прамаўляюць тое, што здаецца быць малітвай». Наступны твор Тертуліяна аб цярплівасці «Де патієнтія». Заахвочвае практыкаваць цноту цярплівасці, самакрытычна прызнае, што яму таксама не хапае гэтай цноты. Хрыстус, паводле Тертуліяна, гэта ўзор цярплівасці. Аўтар абмяркоўвае біблейскія прыклады цярплівасці. Урэшце рэшт, ён пералічвае функцыі цярплівасці і нават дае гэтай цноце сваю характарыстыку. Так ён піша ў 15 вершы, 15 пункце свайго твору. Таму Бог з'яўляецца адпаведнай даверанай асобай нашай цярплівасці. Калі ты пакінеш яму сваю крыўду, ён адпомсціць за яе, кампенсуе шкоду, супакоіць боль, ажывіць смерць. Колькі спосабаў мае цярплівасць, каб Бога зрабіць даўжніком, і не беспадстаўна. Бо ён звяртае ўвагу на ўсё, што яму падабаецца, выконвае сваю ролю пры выкананні ўсіх ягоных запаведзяў. Яна ўмацоўвае веру, чакае пакаяння, выціскае свой знак на пакаянні, пануе над целам, ахоўвае дух, стрымлівае язык, спыняе гвалтоўную руку, знішчае спакусы, аддаляе згаршэнне, спыняе пакуты. Яна суцяшае бедных, заклікае багатых да ўстрымлівасці, скарачае хворым час, не бянтэжыць здаровага, суцяшае верніка, прыцягвае язычніка, слугу пану, а пана Богу аддае. Упрыгожвае жанчыну, а мужчыну робіць дасканалым. Яна падабаецца дзецям, яе хваляць падлеткі, яе паважаюць старэйшы. Цярплівасць выдатна падыходзіць да людзей любога полу і ўзросту. Давайте яшчэ паспрабуем апісаць яе знешні вобраз. Выгляд яе твару поўны спакою і спагадлівасці, лоб у яе гладкі, ані хвалявання, ані злосць не вырылі на ім маршчын. Яе вочы поўныя радасці, узнятыя ўгору, а клопат не закрывае ёй павекі. Вакол яе вуснаў хараство паўнаты годнасці і павагі. Колер яе твару не здраджвае аніякай нервовасці, але нявіннае жыццё. Наступны твор Тертуліяна аб пакаянні «Де пенітентія». Вельмі важны твор для гісторыі хрысціянскага пакаяння. У першай частцы раздзела ад 4 да 6 Тертуліян распавядае аб пакаянні дарослых перад хростам, а ў другой частцы раздзела ад 7 да 12 аб пакаянні за цяжкія грахі, здзейсненыя пасля хросту. Трэба заўважыць, што гэтае апошняе пакаянне дапускалася толькі адзін раз у жыцці. І так ён піша: «Уласна кажучы, Хрысте, слугі твае павінны датуль гаварыць і слухаць аб пакаянні, дакуль нельга грашыць нават катэхуменам. Ад гэтага моманту яны больш нічога не павінны ведаць аб пакаянні і больш яе не павінны хацець. Менавіта таму я неахвотна кажу пра другую, насамрэч, ужо апошнюю надзею, бо разглядаючы далейшую магчымасць пакаяння, можна зрабіць выгляд, што нібыта я хацеў паказаць яшчэ адну магчымасць зграшыць. Пакаянне пасля хросту, гэта вось пенітентія секунда, другое пакаянне, было звязана з публічным вызнаннем грахоў, якому папярэднічаў працяглы тэрмін адкуплення грахоў, узнагароджання за грахі.
І вось Тертулян піша: другое і апошняе пакаянне занадта прыкрае, таму што занадта патрабавальная яго практыка. Яно не можа заставацца толькі ўнутраным актам, але павінна выявіцца і звонку. Гэты знешні акт часцей за ўсё на грэчаскай мове называецца экзамалогіяй. Гэта споведь, у якой мы вызнаем свае грахі пану не таму, што ён не ведае пра іх, але для таго, каб падрыхтаваць праз вызнанне задавальненне за грахі. Бо з вызнання нараджаецца пакаянне, а пакаянне робіць Бога лагодным. Таму споведь – гэта падрыхтоўка для чалавека, каб упасці на зямлю, прынізіць сябе, паказаўшы адначасова перамену, якая прыносіць міласэрнасць. Нават калі размова ідзе пра адзенне і прадукты харчавання. І тут існуюць пэўныя патрабаванні. Ляжаць у мяху і попеле, мець цела ў брудзе і занядбанні, таміць дух у смутку і жалобе, прыбраць грахі праз горкія ўспаміны, спажываць ежу і піць напой без прыпраў, вядома, не дзеля страўніка, але толькі для падтрымання жыцця, часта ўмацоўваць свае малітвы пастамі, крычаць, плакаць і ўсклікаць днём і ноччу да твайго пана, перад святарамі біцца галавой аб зямлю, а тых, хто падабаецца Богу, абдымаць за калені, а ўсіх братоў прасіць аб заступніцтве за грахі. Усё гэта робіцца на споведзі, каб пакаянне даверыць Богу, каб праславіць Бога праз боязнь небяспекі вечнага пакарання. Каб само вызнанне, выносячы прысуд грэшніку, было выразам боскага абурэння, і праз часовае ўмярцвенні не скажу, што адмяніць, але замяніць вечнае пакаранне. Таму, калі яно кідае чалавека на зямлю, тым больш узнімае яго. Калі ён паказвае яго брудным і занядбаным, тым больш ачышчае яго. Калі яно абвінавачвае яго, апраўдвае яго. Калі яно асуджае, адпускае грахі. Чым больш ты не будзеш сябе шкадаваць, тым больш, павер мне, Бог пашкадуе цябе. Шмат хто, аднак, або пазбягае гэтай справы публічнага абвінавачвання, або штодзённа яе адкладае. Я мяркую, што яны памятаюць больш пра ўласны сорам, чым пра сваё збаўленне. Яны становяцца падобнымі да тых, якія набавілі сабе хваробу інтымных частак цела, саромеюцца лекараў і такім чынам паміраюць як ахвяры свайго неразумнага сораму. Вядома, задаволіць пакрыўджанага пана – гэта справа гонару, а дазволіць сабе вылечыцца ад хваробы – гэта нешта невыноснае. Ты, дасканалы з такім сорамам, калі грашыш, можаш высока падняць галаву толькі калі перапрашаеш, губляеш раўнавагу. Аднак мне не сорамна, бо я больш атрымліваю ад бессаромнасці. Сорам нібыта папракае чалавека, кажучы: «Не хвалюйся за мяне, лепш для мяне загінуць дзеля цябе». Праўда, што падвяргаць сябе такому выпрабаванню – гэта непрыемна. Асабліва, калі сустракаешся з насмешкамі непрыяцеляў, дзе адзін чалавек трасецца са смеху ад падзення іншага, дзе падзенне аднаго служыць падставай гонару для другога. І ўсё ж ты знаходзішся сярод братоў і такіх жа, як ты, слух, дзе надзея, страх, радасць, боль, пакуты супольныя. Бо супольны дух паходзіць ад супольнага пана і айца. Чаму ты не ставішся да іх, як да самога сябе? Наступны твор Тертуляна «Да жонкі адуксорем» напісаны ў 2 кнігах. Аўтар просіць сваю жонку, каб яна пасля яго смерці не выходзіла замуж другі раз. Ён дае жонцы парады, як ёй, удаве, жыць далей, калі Тертулян памрэ, якой пазбягаць кампаніі і гэтак далей. Тертулян ухваляе сужанства, але лічыць, што заключыць сужанскі саюз дазволена чалавеку толькі адзін раз. І цяпер разгледзім творы, якія паходзяць менавіта з яго мантанісцкага перыяду, калі ён стаўся мантаністам, калі перайшоў у гэту секту, якая адзначалася асаблівым рыгарызмам, асаблівай строгасцю, жорсткасцю у адносінах да сваіх вызнаўцаў. Вось першы такі твор заахвочвання да чысціні «De exhortatione castitatis».
Твор адрасаваны сябру, які страціў жонку. Вядома, Тертулян заклікае яго больш не жаніцца. І кажа, паўторны шлюб – гэта своеасаблівы блуд. Другі твор з гэтай катэгорыі аб адзінажэнстве, де моногамія, асуджае шлюб удоў і удаўцоў. Кажа, каб яны другі раз не жаніліся, каб другі раз не выходзілі замуж. Ён ставіць сваё меркаванне вельмі катэгарычна. Піша так: «Прызнаем жа адно сужанства, як адзінага Бога». Далей наступны твор аб нашэнні заслоны паннамі, де віргінібус валяндіс. Жанатыя жанчыны і дзяўчыны ў Карфагене, калі яны выходзілі на вуліцу, яны заўсёды засланялі твар. А вось у касцёле рабілі гэта толькі замужнія жанчыны. Панны гэтага ў касцёле не рабілі. Тертулян, будучы рыгарыстам, запатрабаваў, каб таксама панны, якія знаходзяцца ў святыні, прыкрывалі свой твар. Наступны твор з такой вельмі прамаўляючай назвай, якая выкрывае адносіны Тертуляна ў монтаністскі перыяд да католікаў, да каталікоў, гэта апосце супраць псіхікаў, «Дея юніо адверсус психикос». Што гэта азначае? Тертулян, калі ўжо быў монтаністам, ён лічыў, што каталікі, якіх ён называў псіхікамі, бо монтаністы лічылі, што яны людзі найвышэйшага гатунку, гэта значыць пнеўматыкі. Ад слова пнеўма – дух. Яны ўжо людзі духоўныя. Яны ўжо асягнулі такую ступень дасканаласці, што ім больш ужо нічога не патрэбна. Яны так будуць збаўлены. Яны ўжо, можна сказаць, збаўленыя на зямлі. А вось псіхікі – гэта былі людзі, якія стаялі ніжэй ад псіхе, так душа, якія былі людзьмі ўжо не духоўнымі, толькі мелі душу, якая разрывалася паміж добром і злом, і тут іх лёс ужо быў няпэўны. Ім трэба было шмат працаваць, шмат змагацца са злом, каб не страціць збаўленне. Былі яшчэ саматыкі. Саматыкі – гэта цялесныя людзі, якія ўжо цяпер, можна сказаць, былі асуджаныя. Ім ужо нічога не свяціла, гэта ўжо было прадвызначана. Вось на такія катэгорыі, вядома, дзяліліся людзі у монтаністаў і супраць каталікоў, якіх ён называе псіхікаў, і ён кажа, што яны занадта мяккія, што у них няма гэтай сталасці, станоўчасці. Ён таксама абвінавачвае каталікоў у п'янстве і абжорстве. Далей твор аб вянку, де корона. Чаму ён кажа пра вянок? Вянкі ўпрыгожвалі галовы жаўнераў падчас ваенных цырымоній. Нагодай для напісання гэтага твору была падзея з хрысціянскім жаўнерам, які не надзеў вянок на галаву, але трымаў яго ў руцэ, калі была ваенная цырымонія. Таму што ён казаў, што насіць вянок – гэта язычніцкая практыка. Тертулян пахваліў яго, дадаўшы, што хрысціянін наогул не павінен праходзіць вайсковую службу. Наступны твор Тертуляна аб ідалапаклонстве, де ідололятрія. Тертулян уключае ў паняцце ідалапаклонства ўсё, што мае сувязь з язычніцкім культам. Гэта значыць будаўніцтва язычніцкіх святыняў, усталяванне статуі, займанне дзяржаўных пасадаў і праходжанне ваеннай службы. Хрысціянін, будучы настаўнікам, не павінен таксама выкладаць язычніцкую літаратуру. Наступны твор Тертуляна аб уцёках ад пераследу, «De fuga in persecutione». У адказ на ліст сябра Фабія аўтар сцвярджае, што ў ніякім разе нельга уцякаць перад пераследам. Хто уцякае перад пераследам, той уцякае перад збаўленнем. Так лічыў у гэтым творы Тертулян. Далей аб сорамі, «De pudicitia». Тертулян пазбаўляе касцёл права адпускаць грахі. Грахі супраць 6-й запаведзі наогул не могуць быць адпушчаныя.
Трэба памятаць, што Тертуліян выказваецца, будучы ўжо мантаністам, заснаваўшы сваю таксама секту тертуліяністаў. Таму тут у яго ўжо выступае неправавернае вучэнне, якое мы прыняць, канешне ж, не можам. Але памятаем, што ў гэты час, асабліва вось у 3 стагоддзі, разгараецца моцны спор аб тым, каму адпускаць грахі і колькі разоў. Але пра гэта скажам крышку пазней. Будзе магчымасць асаблівым чынам закрануць гэтую тэму. Апошні твор, які мы разгледзім Тертуліяну, бо ёсць яшчэ некаторыя творы, якія прыпісваюцца Тертуліяну, але мы ўжо пра іх казаць не будзем, таму што непэўнае аўтарства. Вядома, Тертуліян быў асобай вельмі вядомай, таму прыпісванне чужога аўтарства, тады ж не існавала аўтарскіх правоў, было справай нармальнай. Яно спрыяла папулярызаванні сваіх твораў. Так вось, аб плашчы філосафа Де Палліо. У гэтым творы аўтар тлумачыць жыхарам Карфагена, чаму ён змяніў сваю тогу на плашч філосафа, на гэты палій. Ён лічыў, што плашч філосафа больш падыходзіць хрысціяніну. Кожны можа мець сваё уласнае меркаванне на гэты конт. Давайте перайдзем да навучання Тертуліяна, паглядзім, на што ён клаў асаблівы націск. Што датычыцца вучэння аб філасофіі. Ведаем, што у старажытным хрысціянстве веруючыя людзі амаль заўсёды, вельмі часта, так ці інакш сустракаліся з грэчаскай культурай, якая тады панавала, і таксама сустракаліся з філасофіяй. Былі розныя меркаванні на конт гэтых адвечных пытанняў пра паходжанне свету, паходжанне чалавеку, пра сэнс жыцця і гэтак далей, але таксама былі такія трэндавыя асноўныя напрамкі. Існавалі свае філасофскія школы, якія лічыліся таксама некаторыя класічнымі. І не ведаць нічога па філасофіі тады было вельмі і вельмі цяжка. Вядома, Тертуліян, будучы асобай адукаванай, вельмі добра вывучыў філасофію. Але ён памылкова паказваў яе як крыніцу усялякіх ерасяў. Чаму так адбывалася? Таму што творцы памылковых вучэнняў выкарыстоўвалі філасофію як інструмент для прасоўвання сваіх тэзісаў. Так піша Тертуліян. Гэтыя вучэнні, маецца на ўвазе ерасі, маецца на ўвазе філасофія, філасофскія меркаванні, філасофскія кнігі. Гэта выдумка людзей і дэманаў, разлічаная на казытанне вушэй слухачоў. Яны плён мудрасці свету, які пан называе глупствам, а сам выбірае глупства гэтага свету, каб асароміць саму філасофію. Бо яна маці сусветнай мудрасці, нахабная перакладчыца прыродай боскіх планаў. Філасофія крыніца ўсіх ерасяў. З ёй платаніст Валентын вывеў вучэнне аб эонах. Менавіта з яе. Не ведаю толькі, ці не аб бясконцых формах і пра трыхатомію чалавека, пра траістасць чалавека, які тады некаторыя лічылі, што складаецца з духа, душы і цела. Таксама з яе прыхільнік стаіцызму Маркіён узяў вучэнне аб лепшым Богу, які застаецца ў вечным спакоі. Іншыя еретыкі нічым ад іх не адрозніваюцца. Тыя, хто сцвярджае, што чалавечая душа смяротная, паўтараюць толькі вучэнне Эпікура. Тыя, хто адмаўляе ў васкрашэнне целаў, толькі ўзнаўляюць погляды ўсіх філасофскіх школ. Тыя, хто матэрыю прыраўноўвае да Бога, наследуюць толькі Зянона. Нарэшце тыя, хто ўяўляе сабе Бога як агонь, толькі ўзнаўляюць погляд Геракліта. Такім чынам, еретыкі паўтараюць тыя ж праблемы, тыя ж развагі, што і філосафы. Адсюль пытанне, адкуль і чаму зло?
Адкуль і як узнік чалавек? Адкуль Бог? Пытанне, якое нядаўна паставіў Валянцін, каб адказаць, што з вынаходніцтваў энтымезісу і эктромы. Бедны Арыстоцель, ты вынайшаў дыялектыку для еретыкоў, гэтую чэмпіёнку як у будаўніцтве, так і ў разбурэнні, гнуткую ў выказваннях, здольную прымусіць вывесці любую выснову, цвёрдую ў даказванні, нястомную ў сварках, праблемную нават для самой сябе, якая кажа пра ўсё так, каб нічога не сказаць. Яна крыніца ўсіх гэтых казак і бясконцых генеалагічных ланцужкоў. Гэтыя стэрыльныя аргументы і пустыя размовы, якая распаўсюджваецца як рак, аб чым нас папярэджвае апостал, кладучы асаблівы націск на тое, каб пазбягаць філасофіі, выразна пішучы ў пасланні да каласянаў: «Сцеражыцеся, каб вас хтосьці не падмануў філасофіяй і пустымі размовамі, якія абапіраюцца на людскую традыцыю, а не на натхненне Духа Святога». Будучы нейкі час у Афінах і маючы зносіны з яе жыхарамі, ён, гэта значыць апостал, Павел, пазнаў усю гэтую чалавечую мудрасць, паслядоўніцу праўды і адначасова яе фальшавальніцу, якая сама распадаецца на шэраг розных сект, якія змагаюцца паміж сабою. І далей вельмі такія, можна сказаць, вядомыя словы Тэртуліяна. Ён задае пытанне: але што агульнага паміж Афінамі і Єрусалемам? Паміж касцёламі і акадэміяй? Паміж еретыкамі і хрысціянамі? Нашае вучэнне нарадзілася ў портыку Саламона, які сцвярджаў, што Бога трэба шукаць у прастаце сэрца. Няхай пра гэта памятаюць тыя, хто абвяшчае нейкае стаіцкае, платанічнае ці дыялектычнае хрысціянства. Пасля Езуса Хрыста нам не трэба ўжо больш аніякіх даследаванняў, а пасля яго Евангелія аніякіх разважанняў. Паколькі мы верым, мы не хочам нічога больш, акрамя веры. Таму што самае галоўнае гэта тое, што мы верым. І няма больш нічога, у што мы апроч гэтага павінны верыць. Так ён піша ў творы аб прэскрыпцыі супраць еретыкоў 7 пункт. Гэта пра філасофію, якую ён адкідываў, не хацеў мець з ёй нічога супольнага, бо лічыў яе крыніцай усялякіх ерасяў. Далейшы яго тэалагічны погляд – гэта легалізм, інакш кажучы, тэалогія закону. Гэта мысленне ў юрыдычных катэгорыях, якая з'яўляецца важнай асаблівасцю Тэртуліяна, які, ведаем, быў адвакатам, які ведаў дасканальна рымскае права. У барацьбе з пераследнікамі ён спасылаецца менавіта на яго, на рымскае права, і робіць тое ж самае ў барацьбе супраць ерасяў. Ён ставіць адносіны паміж Богам і чалавекам у юрыдычнай плоскасці і разважае так: Бог дае закон, Евангелие – гэта закон для хрысціян, грэх – гэта парушэнне закона Божага, за што прадугледжана заўсёды пакаранне. Пакаранне – гэта пакаянне, прабачце, гэта від пакарання добраахвотна прынятага грэшнікам. Так ён піша аб пакаянні. За цану пакаяння пан вырашыў адпускаць нам грахі. За пакаянне ён прапануе нам вярнуць нявіннасць. Далей, найдаражэйшая для Бога цнота – гэта справядлівасць. Боязь перад Богам, заканадаўцамі, суддзёю ляжыць у аснове збаўлення, лічыць Тэртуліян. Далей вучэнне аб Святой Тройцы. Аўтар наш правільна сфармуляваў вучэнне аб Святой Тройцы. Некаторыя ягоныя акрэсленні, яны настолькі дакладныя і трапныя, што назаўсёды ўвайшлі ў склад вучэння Касцёла. Аўтар кажа аб адной Троіцы аднаго боства, пра Айца, Сына і Духа Святога. Магчыма, ён найпершы з усіх выразна назваў асобы па імёнах і акрэсліў, аддзяліў боскую прыроду ад асобаў. Што датычыцца хрысціянскага захаду,
Тертулян акрэслівае адзінства Бога і траістасць асобаў. Сын паходзіць з субстанцыі айца, Дух Святы ад айца праз сына. Тертулян першы аўтар, які паслужыўся тэрмінам персона, асоба, які таксама мае сваю гісторыю развіцця. Вядома, што персона гэта была маска, якую накладывалі ў тэатры. Гэтыя акцёры, каб паказаць, што той ці іншы герой, ён ці пазітыўны, ці негатыўны, ці сумны, ці вясёлы. Маска замяняла дакладна выраз твару. Не трэба было рабіць нейкі выраз твару, таму што ўсё паказвала ўжо маска. І вось гэтае слова перайшло таксама на асобу, каб аддзяліць канкрэтную асобу ад таго, што мы называем прыродай у дачыненні да Бога. Логас, памятаем, што гэта другая асоба Святой Троіцы, якую мы асацыюем з Езусам Хрыстом заўсёды, адрозніваецца ад айца як асоба. Але логас такі ж самы, як айцец паводле прыроды, паводле субстанцыі. Духа Святога наш аўтар называе трэцяй асобай. Цяпер навука аб Езусе Хрысце. Хрыстус мае дзве натуры, дзве прыроды ў адной асобы. Уласцівасці кожнай з гэтых натур поўнае. Поўнае боства і поўнае чалавецтва. У шматлікіх хрысталагічных акрэсленнях Тертулян апярэдзіў нават выказванні Нікейскага і Халкідонскага сабораў, якія адбудуцца ажно 100 гадоў пасля смерці Тертуляна. Вось так бывае з хрысціянскімі мыслителямі. І апошні тэрмін, апошняя тэма яго гэта эсхаталогія. Эсхаталогія – навука аб апошніх рэчах. Тертулян, першы з лацінскіх пісьменнікаў, напісаў твор, прысвечаны ўваскрашэнню цела. Ён лічыў, што цела павінна быць уваскрэшана, каб у дзень апошняга суда разам з душою атрымаць узнагароду ці пакаранне за зямное жыццё. Не можа быць не ўваскрэшана, інакш не атрымае узнагароды. Уваскрэшанае цела будзе пераменена, пазбаўлена заганаў і упадобнена да анёлаў. Тертулян прымаў існаванне пасрэднага стану, у якім душы будуць чакаць уваскрашэння цела. Магчыма, праўда, такая вось адхлань, ці шэол, праўда, там, дзе душы чакаюць, калі яны, праўда, уваскрэснуць, калі яны дайдуць да вечнага шчасця. Вядома, што тое, што габрэі, праўда, думалі пра апошнія рэчы, адрозніваецца ад таго, што кажуць хрысціяне, што ёсць такі пасрэдны стан, які называецца чыстцам, там, дзе душы знаходзяцца, там, дзе яны чакаюць, але толькі тыя душы, душы толькі тых людзей, якія памерылі без цяжкага граху. Гэта вучэнне Касцёла. Вядома, што Тертулян крышку інакш на гэта глядзеў, но бо гэта ранне хрысціянскі пісьменнік, які жыў яшчэ задоўга перад вялікімі саборамі. А таксама ён быў паслядоўнікам міленарызму. Мы ўжо сустракаліся з ім. Міленарызм дапускаў і абвяшчаў існаванне тысячагадовага валадарства, тысячагадовага каралеўства такога на зямлі, у якім будуць жыць праведнікі за тое, это будзе для іх як узнагарода за ўсе труды, праблемы, клопаты, цярпенні, мучаніцтва на зямлі. Наш аўтар таксама лічыў, што толькі мучанікі ідуць пасля смерці наўпрост на неба. Вось такі Тертулян.
раннехрысціянскі пісьменнік, не айцец касцёла, толькі пісьменнік, вельмі постаць такая неадназначная. У наступнай перадачы мы разгледзім іншых таксама прадстаўнікоў гэтай асяроддзя афрыканскага, асабліва такога яго малодшага земляка, таксама які быў родам з афрыканскага Карфагена. Але хто гэта такі, пакінем гэта на наступную перадачу. Няхай інтрыга захоўваецца. А каб чаканне на наступную перадачу не было цяжкім, традыцыйна гумар айцоў пустыні. Аднойчы Аб-Баян, выйшаўшы са сваёй келлі, заблукаў у пустыні і прыйшоў да нейкага паселішча, у якім жылі не вельмі набожныя людзі. Групка дзяцей, якая гуляла непадалёку, убачыўшы манаха-пустэльніка, пачала голасна абражаць яго, паказваючы на манаха пальцамі. «Во, глядзіце, манах прыйшоў! Гэй, ты, у парваным адзенні, які ваюеш з д'яблам, ідзі адсюль! Ці ты не чуў, што д'ябал даўно памёр?» Айцец гэты Ян азірнуўся на іх і сказаў: «Памёр, кажаце? Тады прыміце ад мяне выразы спачування». Месяц лістапад – гэта асаблівая нагода для кожнага з нас, каб успомніць пра некалькі рэчаў. Па-першае, мы ўсе памрэм і акажамся ў вечнасці, да якой мы ідзем праз усё нашае зямное жыццё. Далей другая рэч – злы дух існуе, і злы дух з'яўляецца нашым праціўнікам. Ён не фікцыя, не выдумка, не нейкі персанаж, але рэальная істота, упадлы анёл, які вядзе з намі барацьбу. Пра гэта трэба памятаць. І таксама нашыя памерлыя, якія знаходзяцца ў чыстцы, чакаюць нашай малітвы. Таму асаблівым чынам у лістападзе памятаем пра памерлых, молімся за іх, просім святара, каб цэлебраваў святую імшу у інтэнцыі нашых памерлых, бо калі мы дапаможам нашым памерлым, то яны хутчэй будуць ачышчаныя ад сваіх правінаў і таксама будуць нам з неба дапамагаць. Няхай кожны сам з гэтага зробіць адпаведныя высновы, а наша перадача падышла да завяршэння. Не развітваюся з вамі, але кажу да новых сустрэч. Хвала Хрысту! Размовы з айцамі на хвалях Радыё Марыя.